Вітаю, паважаныя сябры. Ведаю, якая тэма зараз усіх хвалюе. Мне з усіх бакоў пішуць: Пятрухін, ты будзеш рабіць расследаванне пра нашу прапажу. Ну, які ж я расследавальнік? Меня бачыце, як Замашэнскага захейтили. То, что пытается сейчас вот делать Петрухин, там, Верхол этот, там, это, ну, это абсолютно непрофессионально, и человек просто не понимает, что он говорит на самом деле. Я, так же, як і вы, чакаю велізарнае і шчырае інтэрв'ю ад Паўла Латушкі, дзе ён, спадзяюся, распавядзе пра чальцоў сваёй каманды, пра ўзаемаадносіны паміж імі і як такое магло наогул адбыцца. Ну, безумоўна, было б цікава пачуць нешта вразумительнае ад сілавых органаў новай Беларусі, ну, прынамсі, так яны сябе пазіцыянавалі пасля 20-го. Створаны Азаравым Рэкс не гаўкае, Белпол тоже маўчыць. Адна надзея на польскі муз. І пакуль мы усе чакаем навін, жадаю вам распавесці не пра грантавых, а пра сапраўдных герояў, то бок гераіню, якія ахвяравалі сваёй свабодай ради жыцця ў новай Беларусі. Калі ласка. Мое имя Ольга Дубовик. Сидела за то, что размалявали тики на поле. Дали год колонии, але так как мы на момент суда уже отсидели где-то полгоды, то атрымоўвалася нам дзень за полтора, гэта атрымалася яшчэ дасядзець 3 месяцы. Вы вось тут у Литве живете все, так скажем, подельники, да? Как вы придумали, як вы спілкануліся, як вы пошли на дело, да? У кожного по-своему зачепила эта ситуация с выборами. Асабіста мяне зачепила, что то бок я не была за Тихановскую пачаткова. Мне... Ну, я лічыла, што нічога не атрымаецца, как бы будзе як звычайна. Людзі тут трохі папратэстуюць і супакояцца, але пасля выбараў ужо мне так атрымалася, што не было інтэрнэта 3 дні. Потым у мяне былі нейкія планы, я ўзяла на працы выходныя, і гэтыя планы все сорваліся. А тут появился интернет, и я читаю на Тутбай тады яшчэ, якая жизнь творится на Крестина. Ну, меня это, зразумела, обурыло. А так как у меня была машина, я поехала туды подвозить людей, якіх кажуць, што зараз выпускаюць. Ну, как бы, самой гэта побачыць, паразмаўляць з людзьмі. Вось, поехала туды, там было вельмі много волонтэраў, вельмі много кіроўцаў, і мне сказалі, што туды пакуль кіроўцаў тут дастаткова. А яшчэ выпускаецца в Слуцку. Ну, я поехала туды, подвезла некага хлопца, поразмаўлялі с ним, и как бы я зразумела, что тое, что писали на Тутбай, это так, цветочки. То бок насамрэч там яшчэ горш творыцца. І корэспанденты не схлусілі, што гэта насамрэч так і ёсць. Тое, што рабілі з людзьмі, гэта так і ёсць. Меня это настолько обурыло, что я вырашила, что как бы, ну, такая ўлада не мае больш ніякага права на існаванне. Почему людьми издеваются? Издевательств никаких не было. Вообще никаких издевательств не было, да? Я с каждым переговорил. А пасля былі только подтверждения. Заява, што калісьці там надане да закону перед прокуроровымі. Пасля гэтага у нас прокуратуры таксама не было.
Бо яны пасля такой заявы павінны былі выпісаць ордер на арышт і разбірацца, чаму гэта гарант Канстытуцыі кажа ім, што ў нас недазакон. Ну, які ты гарант, насамрэч. Але пракуроры пахлопалі і далучыліся да гэтай групоўкі прыступнай. Як вы пазнаёміліся з вашымі паплечнікамі? Ну, так атрымалася, што перасекліся. А хто прыдумаў вось гэтую тэму? Глядзіце матэрыялы суда. Там было Вось распавядзіце, калі ласка, як вас затрымлівалі і чаму гэта здарылася? ну, здарылася таму, што адкульсьці ўцякла інфармацыя пра наш, так сказаць, пра тое, што мы будзем рабіць, потому как, ну, гэта было немагчыма пабачыць нас з трасы. Была ноч, туман, то бок трасы гэта было не бачна, нас ужо чакалі. Хто вас здаў, да? А думалі, хто гэта мог быць? Ну, думалі, але ў мяне доказаў няма, каму я не буду нічога выказваць. Безумоўна. І там, как, скажем так, ёсць варыянты. Кіроўца, які нас адвозіў на бусе, ён мусіў быў павярнуцца назад праз нейкі час. І вось прыязджае бусік наш. Хтосьці з групы ўжо пашоў туды наверх, на насып на дарогу. І тут з буса вылетаюць. Ну так, нечаканчык такі. Вот эта композиция на тюке, это что? Значок. Да. Случайно не ваше творение? Я как бы збегла ўніз, але там была канава, праз якую, ну, з вадой. Праз якую, здаецца, можна было пераскочыць, але калі я бегла на ніз, то я ўжо побачыла, што з другога боку канавы бегуць людзі. То бок і гэты бераг людзі былі, Былі паўсюль, да? яны былі і з гэтага берага, і з іншага берага. Я вырашыла, што калі я палезу ў канаву, то я толькі вымакну і на выхадзе мяне ўсё роўна схопяць, таму я, ну, залягла ў канаве той, проста ў траве, недзе хвілін 10-15 мяне шукалі. Знайшлі. Ну що ж, так знайшлі. Збівалі? Мяне не. А каго збівалі? У хлопцаў. А хлопцаў колькі было? Хлопцаў было 4 чалавекі, каго затрымалі. А іх, ну да, кагосьці. Сашу по калену ударыў, я гэта чула, ну, але засвечвалі ў вочы фанарамі, таму как бы не надта было відаць, што рабілі. Але было чутно, што яго адвялі там трохі ў старану. А другі хлопцы? А другого таксама. Ну, ён па-беларуску размаўляў і нешта там на яго началі. Поле з цюкамі было побач з Дзяржынскам. Таму нас у Ічу у Дзяржынска змясцілі ўсіх. Як ставіліся до вас, які там былі умови? Ну, стаўленне насамрэч было рознае. То бок тыя, хто афармляў, былі даволі карэктныя. То бок мясцовыя міліцыя, ну як, яны рабілі сваю працу, как бы занадта не жасцілі. Ну, оформили, опросили, там, описали усе рэчы, што былі. Але потым у нас забрали одежду на экспертызу. І не давалі нічога, але как бы я пачала абурацца, а ў чым я буду хадзіць? Што гэта такое? То есть у меня заставаліся мэткі, майка і носки ўсе, і ўсё з адзення. А вы Нейкія колькі часу правялі? паўгады. Паўгады, так. Паўгады до суда. Это ў якой турме? На Жодзіна. Взяли. Жодзіна. А скажите, калі ласка, як тады абстаяла справа з дапамогай звонку? Дапамога нейкая была. Была, так? То бок не блакавалі. Тогда не блокавали. Перадачы прыходзілі? Перадачи приходили. Паўгады вы прасидзелі ў Жодзіна і потым этап, і дзе вы адбывалі тэрмін пакарання? Ну, доехала до Гомеля, але там была толькі ў каранціне. То бок до зоны, ну, до промки нават не дайшла. Ага. Толькі Чакайце, а вы пісалі апеляшку? Так, писали, ну, асабіста я не.
Понятно, скажем просто так, писали інше, а ви інше писали, поскольку так. в этой справе, то ви сиділи пляшку. Так скільки ви в карантині туди були? Там заставалося буквально літерально 2 тижні на это, 2-3. Ну, меня с карантина не переводили, тому що худше за все папери більше було треба оформляти, чим толку з мене. Так що ніц не робило ні дня. Розкажіть, будь ласка, про медицинську допомогу, про становище медицини там, де ви були. Конкретно со мною як? Ну, у мене була некая царапина на руце. І вона почала нагноюватися, тому як умови такі несприяльні, темно, вільготь, бруд. І я попросила з антибіотиком мать. Але вони мені перший раз не дали, потім я ще раз попросила з антибіотиком. Ну, конкретно я просила кілька разів, потім вони, наконец-то, врешті дали цю мать з антибіотиком. Бо у мене так ввогуле зі здоров'ям було усё завсёды добре. Ну, дякую Богу. Скажем так, гэтага запасу за здоров'ям мені хапіла на на зону. Але зуб один розсипався. Писати я їм не писала, бо при мені писали дівчата, у яких зуби реально болели. Ну, той зуб, який розсипався, він був вже мертвий, тому що там було все видалено, і він не болів. Я бачила, що дівчата писали неодноразово, клали записки на зубного, ну, я не писала, потому как, ну, блин, у меня не болит, а вони тут навіть спати не можуть. Ну, їм більш потрібно. Але до зубного нікого ніколи не викликали. А у Гомелі так само, покуль в карантині, вони проводять медогляд, але нічого не лечать. Лечать вони вже, коли потім в отряд відправляють людей, і вони починають лічення. І ще у Гомелі я була у отраді, ну як, у карантині разом з жінками з Речиці. Толок їх привезли на лічення, і некий час вони от, були у карантині, тому що це так положено, і ніякого лічення у них не починалося. Які були условия утримання, умови на Жодінах? На Жодіна, скажем так, у камери увогуле не трапляв сонячний світ, а у дворики так само. Тобто, кольки ми там були, у дворике максимум вот так вот на ладошку можно было попасть, ну, вытянуть ладошку вверх, каб на яе трапило сонце. То бок сонца там увогуле нема, камеры сырые, дворики сырые, ежа, ну, так сабе. Не помреш, конечно, але не надто. Решетки, прозрачнішки можна було тільки побачити кавалочок неба під углом, коли подойти до окна, в определенную кропку встать, то тогда бачно, а с другого виду ничего не бачно увогуле. Ну і на гэтым фоне, па-першае, малочкі зусім нема. Молодших продуктів. Молочных продуктов нема, сонца нема, і за гэта псуюцца косці, суставы, зубы, усё, для чаго патрэбны кальцый. Кальций там дрэнна вельмі усваиваецца. Ну і вітамінаў, калі не дасылаюць родныя, то таксама там не надта. Адна тушоная капуста. Да, памятаю, як у нас дзяўчата вярталіся ад косці. Их там на кабинеты водили, куды, и они сказали: ой, я вёлку видела, я видела деревья, я видела, это было событие такое вот, увидеть что-то кроме камеры, кроме этих стен. Коли ви бачите байсоловські збори, или не байсоловські збори, ви приймаєте уділ у допомозі білорусам, ці ви ніяким чином? Скажем так, на байсол не, але іншим чином приймаю. Тобто, коли я ведаю про своїх знайомих, що недзе комусь потрібна допомога, так, кольки можу, стільки висилаю грошей. На регулярній основі? Ну, як не регулярні. Регулярні потреби регулярні бувають. Але то на гэта, то на гэта, то на гэта. Тому я б не казала, що я на нешта регулярно відправляю там некалькі там сотень цих євро.
Але так, У вас дапамагаю. теж у сотнях іде перелік? А? У вас у сотнях Ну так. перелік? Да? Так. Добре. Ну, що то бок, я здымаю жытло такое, каб было танней, але маю магчымасць дапамагаць людзям. Я лічу, што гэта правільна. Чому ви вирішили з'їхати? Ну, насамрэч, я как бы не думала з'язджаць на пачатку. Думала, наколькі змагу, скажам так, заставацца ў Беларусі. Скажам, а ў той жа час да мяне пачалі хадзіць на кватэру. І чамусьці прыйшоў, ну, прыхадзіла міліцыя, нават ОМОН прыхадзіў, ну, можа, не ОМОН, але нехта ў броніках, касках і ў чорнай форме. Вось. Чаго яны хацелі ад мяне, я не ведаю, ну, неяк даведавацца не захацелася. Таму вырашыла, што трэба з'язджаць усё-такі, не чакаць, калі ўжо па-сур'ёзнаму будуць шукаць. Ну, то бок ви могли їздити по Білорусі, по всьому, тільки приходити один раз на адметку, там, или коли вам Так. сказать. То бок я ведала, калі на адметку, у мяне была павестка. Яшчэ да этой павесткі да мяне на хату пачалі хадзіць. Да. Часто ходили? Ну, вось за 2 тыдні яны прыйшлі 3 разы. А колькі ви прожили у Білорусі? Після вертання? Да позняй осені. То есть май выйшла 17-го. Ну, полгода, так? Ну, где-то так. Да, это не чапали особо. Ну, так, ходила. А чому вибрали Литву? Чому не Польщу? Чому там не то? Неяк так атрымалася, што Алена, я вырашыла, што поеду ў Літву, бо здесь кагосьці ведаю, хто здесь жыве. І на першыя некалькі начэй я пераночыць, а там ужо разбяруся, што як рабіць. Вы тоді сюди приїхали, у вас були гроші? Ну, так, быў нейкі запас. Запас? Ну, Запас був. на колькі? На місяць, на 2? Ну, месяца на 3. Місяця на 3. Каб жити в таких умовах, як зараз, Ну, приблизно так. 200. то це дом, який знімає 4 чоловіка, і кожен з вас платить. Ви зверталися за допомогою? Я звярнулася толькі калі мне зразумела, што трэба лечыць зубы, і на зубы у меня зараз няма, а калі я буду зарабляць на гэтыя зубы, то гэта яшчэ на паўгады абкладзецца. Але ж вам допомогли, правда? Так, дапамаглі. Допомогли. By help. Як вам тут живеться у Літві? Плюсы тое, што, напрыклад, у Вільні у асноўным людзі мясцовыя разумеюць рускую мову, то гэта прасцей неяк дамовіцца. Вось, беларусаў таксама здесь тут шмат, то бок я не адчуваю, што недзе апынулася ў нейкім такім вакууме, дзе вакол абсалютна незнаёмыя, нейкія такія людзі, з якімі складана знайсці общы язык, бо яшчэ мову не ведаю. Але от літоўская мова даволі такі складаная, бо не падобна ні на рускую, ні на беларускую, ні на ангельскую. Гэта даводзіцца яе вучыць, скажам так, з нуля. У Мінску я працавала ў офісе, то бишь нормальная праца, добрая, сярэдні заробак па Беларусі, то бок там мне ўсё задавальняла. А здесь даводзіцца працаваць, зразумела, не ў офісе. Ну, тому що мову не ведаєте. Так, бо без мови на такую працу не атрымаецца. Трэба ведаць, пакуль вучыў. Что вы думаете про скандал с грошима Демсіл? Калі Павел Латушка падняў гэтую тему, што там туди йдуть гроші. Ну і карацей потім на Єврорада виступала і так, і виступав на Єврорада Ягора. Ой, на Маланке виступав Ягоров, потім виступала Гірін сам. Конечно, да. Так. Ваше міркування. Меркаванне? Так. Ну, смешно просто. Ну, ні, на самом Ну, деле. смешно, блин. Ну, яны пачынаюць спіхваць адзін на аднаго. Нехта атрымаў грошы. Кудысьці яны пайшлі, але яны пайшлі не на справу. І грошы такія немалыя.
насамрэч. Вось спадарня Ірын, яна прапанавала правесці аўдыт дэмакратычных структур. Давайте зробім аўдыт. Насамрэч, не так шмат арганізацый, Змітрый, там, і тых жа там медыапраектаў беларускіх, якія атрымліваюць гэтае там фінансаванне. Ну так? Іх не шмат. Мне здаецца, на пальцах там 2-3 рук мы можам іх пералічыць. Мы адкрыта можам сказаць, ад каго і колькі грошай мы атрымалі. І давайте тады вось проста, калі журналісты надта гэту, пачалі, падхапілі, я нават да журналістаў звяртаюся, ёсць жа асацыяцыя. Давайте, гэта проста звычайны дэбіт-крэдыт. Сколькі грошай выдзелена, вот сколькі, і на якія арганізацыі пайшло. Вось вам асабіста цікава паглядзець, куды пайшлі гэтыя грошы? Цікава паглядзець, таму што... А вось менавіта якія суполкі, якія Так. штабы там или хто атрымалі, і самае ж главное, вынік мне вось цікаві. У саміх грантах у іх няма нічога дрэннага. Гэта добра, што это цудоўна, што нам дапамагаеце, але трэба ж вынікі, так? Ну так, я бачу, што ў выніку неяк зусім не шмат. Нядаўна таксама на Еўрарадыё абмяркоўваліся вынікі года. Вось як па-вашаму, нават не года, а 4, як па-вашаму, як бы вы, вот калі б вас замест Святланы Ціхановскай запрасілі як простую жанчыну, як уцекача на Еўрараду і сказалі: Ольга, раскажыце, калі ласка, як вы лічыце, якіх поспехаў дасягнула дэмакратычная структура Беларусі за апошнія 4 гады? Так ніякіх асобых і не дасягнула, на жаль. Ну, так, А што не так? беларусы ў павестцы ёсць у міжнароднай, так. Гэта можна сказаць, такі. Это вынік. постановка. Так, это вынік ёсць. А што не так? Не так, што беларусы так і не аб'ядналіся ў замежжа, неяк все адзін з адным сварацца, разборкі нейкія, КС, тое, што яны робяць, вообще зараз незразумела. То бок структура як была незразумела, так яна і зараз нейкая незразумелая. Што яны там робяць? Нейкія заяўленні, куда-то ездзяць, з кем-то размаўляюць, і што? І па выніку становішча беларусаў патроху пагаршаецца у замежжы. То бок паступова мяняецца, на жаль, адносіны замежных краінаў да беларусаў у нестаноўчы. Як гэта выражаецца? Так вот, як у Літве, так і ў Польшы. Патроху пачынаюць на беларусаў глядзець як на такіх людзей не надта надзейных, скажем так, і іх пакрыху абмежоўваюць то ў тым. Пакрыху. Дзякуй Богу, яшчэ не як расейцаў, але уже блізка там пытаецца параўнаць. І самае то, што, скажем так, самае балючае для мяне даже не палітвязні, потому што да палітвязняў стаўленне ў міжнароднай супольнасці, збольшага такое станоўчае. То бок дапамагаюць самі краіны, ёсць вот гэтыя гуманітарныя візы, ёсць гуманітарныя ВНЖ, там даюць уцякацтва, там дапамагаюць уцекачам, это дзяржаўная праграма. Але вось ці нашы хлопцы, якія ваююць у Украіне, ім няма ўвогуле ніякай дапамогі. То бок на іх увогуле глядзяць як на нейкіх небяспечных людзей, якія наёмнікамі працавалі там наёмнікамі працавалі, зараз тут будуць наёмнікамі працаваць, неведама чаго якіх чакаць. Але гэта не наёмнікі. Это людзі, якіх таксама абурыла гэта напад Расіі на Украіну, што як так, яны брацкі народ забіваюць, і яны ўбачылі магчымасць, што калі удасца перамагчы Расію, у яе не будзе сіл больш лезці ў Беларусь і будзе магчымасць зрабіць у Беларусі перамены. Гэтыя людзі не апасны для еўрапейскіх краін. Іх цэль, мэта адзіная — гэта асвабадзіць Беларусь ад Лукашэнкі, ад расійскага ўплыву. І вось гэтым людзям ніякай дапамогі няма, таму што ў краіне іх чамусьці лічаць тоже не поймі кім,
не дають там ні віда на жихарство, нічого. Тому ти воював за нас? Ну, іди сюди. Де ж твої проблеми? А тут програми по допомогі їм так само нема. Європейські країни на них косо глядять, і наші демократичні сили ніяк не допомагають. Ну, тільки гэты збори на байсолі. От гэтым людям потрібна допомога. Медична, там, психологічна допомога. Треба з документами угладкуватися. Але ось гэта нічого не робиться. І вони самі як можуть, так і виживають. І з-за этого у різних тяжких станах, на жаль, опинаються. І, на жаль, такі от випадки, як у Веремійчика, як от тут у Литві двоє. Один самогубством, на жаль, скончив життя. Так само Калинові забули. Вы памятаете, Тихановский ранее ездил по городам и лесам, и на площадях збирал людей, люди проходили и выказывались, и он им давал магчимость звернуться до ўлады про свою камеру, про свой канал. Вот, я, конечно, не хочу яким чином себе порівнювати з Тихановським там, но по сутності то ж питання. Коли хочете, ви можете звернутися, і на моєму каналі я розміщу вас зворот до кого хотите. Ну, до Світлани Тихановської, там, до Павла Латуша, я думаю, що... Ну, я бы хотела звернуться, каб яны занялись питанням ВРО. І дапамогай ім. Бо гэта наші беларусы найбольш актыўныя. Яны тыя, хто будуць сапраўды будуць дапамагаць рабіць нейкія перамены в Беларусі. Яны ўжо, скажем так, рызыкнулі ўсім. Яны так дакладна будуць супраць расійскага ўплыву. Дапамагайце ім нармальную дапамогу, не такое, што зараз только бла-бла-бла. Что вы думаете родить далей? Как вы думаете, мы вернемся, мы не вернемся домой? Вы, Вогуль, хотите вернуться? Я хочу. А як Це- думаете, мы вернемся? Не ведаю, залежыць ад усіх. Зараз. Вы допускаете магчымасць, что Я не ведаю, колькі пратрымаецца гэты рэжым. Я не ведаю, колькі пратрымаецца рэжым у Расіі, такі як пуцінскі. Ну, не дакладна Пуцін, там же цэлая каманда. Там же вот это вот тое, што ў Расіі, пакуль яна так в такім стане ёсць, яна Беларусь так проста не адпусціць. Пакуль у неё ёсць сілы, яны будуць трымаць. ну, то бок вы допускаете момент, что мы можем тут просто остаться и умереть? Що мы робіць? На жаль. Ладно, такое питание. Я просто вижу, Ольга, вы так топите у добрым сенсе за ВРО. Я так сам підтримую вашу тут позицію. А коли була така можливість, ну, наприклад, ви б могли б взяти у руки зброю і поїхати разом з калиновцами, разом з нашими воярами визволяти Білорусь? Ну, пускай не зброя, может, вы там медсестрой там, или вот таким... Ну, дапамагаць я бы ім стала. Дакладна. Якім чынам, не ведаю якім. Ён быў натхнёны і малады, іх незлічона было. Ён на плошчы вёў гарады, з песняй, што блізка святло. Страну они не получат. Запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры, турмы, муры, браніш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. У нас Конституция не под женщину. Браніш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Ведали словы на памяти спел, несли по улицах так, что кровь кипела и гнев кипел, и сердце стукали в такт. Били 100 000 долоняў рытм, ворога убил наповал,
замуры во всем свете старым, а ён усё грав. Здесь нет вирусов никаких. Разбуры, турмы, буры, бранишь свободы до бяры, а морковка рухне, рухне, рухне и поховает свет. Вот ты же не заметила, что они летают? Турмы, буры, бранишь свободы до бяры, а морковка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. По всей Беларуси поднялся народ, свободу свою отстоять. Адзіною мэтаю зняўся наш дух, цемру святлом разгонять. Браты, офицеры, мы адзіны народ, мы разом живем на земле. Зрабіце сумленный выбор свой. Ну вы хоть верите, что в действующего президента 3%? Прочнитесь, сябры, мы до правды идем, імкнемся до счастья своего. І мара народа в країні життя, просто каб добре було. Моцних рук от нестомлених рук, роди ідуть, ідуть. Ми белорусы, мы с миром идем, у светлый солнечный путь. Лучше умереть стоя, чем жить на коленях. Давай разбурим муры, турмы, бранишь свободы до бяры. Мурхутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до бяры. А мурхутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до бяры. А мурхутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до бяры. Это запугивание? Или запугивание? Это стиль руководства президента. Более слабые ломаются, более сильный добивает, и делается послушная машина государственная, бездумная, щелкающая каблуками. Это страшно. Это страшнее фашизма. Вы хотите в стране для жизни жить? Уже живете, да? А вы живете уже или хотите жить? Живете, да? Они уже живут в стране для жизни.